Яны дазвалялі жанчынам і засноўваць школы, манастыры, скрыпторыі, дзе кнігі перапісваліся, пазней ужо мануфактуры. Жанчыны ў тыя часы кіравалі нават і войскамі. Вельмі шмат яшчэ жанчын, пра якіх можна было гаварыць. Мы ведаем іх імёны. Была нашай першай асветніцай. Яна яшчэ дапамагла, кіруючы адмысловай камісіяй Верховнага Савета, дапамагла 4000 беларускіх вайскоўцаў вярнуцца на радзіму пасля распаду Савецкага Саюзу. Добрый вечер, дорогие сяброўкі і сябры. Вы самая дорогая моя аўдыторыя. Нас значна больш глядзіць у Ютубе. Наколькі мне вядома, такога вот цыклу лекцый дагэтуль не ў Беларусі, не за мяжой яшчэ не чыталася. Таму мы з вами вот тут першапраходцы будзем гэтым як бы крыху ганарыцца. Я думаю, што упершыню мы так шмат гаварылі пра не проста пра ролю жанчын у нашай гісторыі, а пра феномен беларускай жанчын. Таму што яны у нашай гісторыі адыгралі сапраўды ў параўнанні з мноствам іншых нацыянальных гісторый надзвычай важную ролю, часам лёсавызначальную. Без некаторых з іх проста не было б дзяржавы нашай. Мы былі доўгія дзесяцігоддзі, нават некалькі стагоддзяў адлучаны ад сваёй гісторыі, спачатку расейскімі каланізатарамі, потым савецкімі гэтымі фальсіфікатарамі гісторыі нашай. І вот аднаўляючы падзеі і асобы нашай еўрапейскай гісторыі, мы самі вот уваскрасаем як еўрапейскі народ. Пачынаем тады наша падарожжа. Вырашыў все-таки абраць храналагічны прынцып, каб мы здзейснілі вось такую сціслую, але доўгую вандроўку праз 10 стагоддзяў нашай гісторыі, і каб мы паспрабавалі убачыць гэту гісторыю праз ролю жанчын, і можа быць нават калі нам удасца убачыць гэту гісторыю вачыма гэтых нашых сённяшніх гераінь, мы будзем не толькі гаварыць пра іх, але вот углядацца в іх абліччы, калі яны захаваліся. Пачынаем наша падарожжа з князёўны Рагнеды. Это першае імя жаночае, вядомае з нашай гісторыі. Яна была дачкой першага вядомага полацкага князя Рагвалода. Ужо тады існавала наша першая дзяржава, старажытнае полацкае княства, якое як бы стаяла перад выбарам саюзу з Кіевам альбо Новгарадам, і Рагвалод абраў у саюзнікі кіеўскага князя Яраполка, за якога павінна была выйсці замуж Рагнеда, але князь Уладзімір, тады новгарадскі яшчэ, які атрымаў адмову, як сведчаць летапісы, сабраў вялікае войска, раптоўна напаў на Полацк. Уладзіміру удалося разбіць Рагвалода, захапіць Полацк, і ён спачатку на вачах у сям'і Рагвалода, двух сыноў, жонкі, авалодаў гвалтам Рагнеды, потым перабіў всю сям'ю, і это так званае крывавае вяселле у Полацку, якое адбылося недзе каля 980 года. Рагнеда стала пад прымусам жонкаю Уладзіміра. Ён неўзабаве таксама перамог Яраполка, стаў кіеўскім князем. Часы былі яшчэ паганскія, ва Уладзіміра было некалькі жонак яшчэ і 500 наложніц, як сведчаць летапісы. Гэта, канешне, бясконца прыніжала
Вот, апрача ўсяго іншага, апрача гэта крывавае вяселля, прыніжала Рагнеду, невыпадкова назвалі Гарыслава, там кіяўляне. І калі аднойчы, это было нечаста, здаралася, Владзімір вырашыў яе там пераведаць, а яна паспрабавала, калі ён заснуў, адпомсціць за сям'ю, за Полацк, за сваю такую долю. Вот мы тут бачым мініяцюру з радзівілаўскага летапіса. В апошні момент Владзімір прачнуўся, адвёў руку з мечам, з такім кароткім мечам, які трымала Рагнеда, і вырашыў расправіцца з ёй, але вот злева мы бачым, гэта маленькі падлетак, сын Рагнеды Ізяслав, стаў на абарону маці, і вся эта гісторыя скончылася тым, што Рагнеда з Ізяславам былі высланыя з Кіева у родныя мясціны, быў пабудаваны для іх горад Заслав'е, названы на імя Ізяслава. І Рагнеда пад імем Анастасія стала першай вядомай манашкай на нашых землях. А некаторыя гісторыкі лічаць, што яна ўжо, калі была в этом ганебным становішчы адной з жонак Уладзіміра, што яна ўжо тады была хрысціянкай, магчыма, яшчэ ў час этого крывавага вяселля. Такім чынам, Ізяслав вярнуўся з часам у Полацк, стаў полацкім князем, і пры ягоным сыне Брачыславе Полацкае княства ўжо аднавіла незалежнасць ад Кіева, і это потым незалежнасць гэта працягвалася да ўваходжання ў Вялікае княства Літоўскае. І такім чынам Рагнеда ўратавала княскую дынастыю Рагвалодавічаў. І камусьці можа здавацца, што Полацкае княства недзе было там на задворках Европы, асабліва з ім ніхто там не лічыўся, можа быць, і пра яго не надта і чулі, але некаторыя еўрапейскія монархі так не лічылі. Па некаторых звестках дачка полацкага князя Ўсіслава, які прывёў да найвышэйшай магутнасці полацкае княства, яго дачка стала жонкою візантыйскага імператара Алексея Камніна. На жаль, імя гэтай дачкі не захавалася, але захаваліся звесткі, шмат звестак пра это блізкае сваяцтва Рагвалодавічаў з гэтым домам візантыйскіх імператараў Камнінаў. Дарагія мои слухачы і гледачы, слухачкі і гледачкі, пра кожную з маіх гераіняў больш вы можаце даведацца, звярнуўшыся да спецыяльнага гэтага плейліста. У 1157 годзе, тут мы ведаем нават дакладную дату, прадстаўніца дынастыі Рагвалодавічаў Сафія Валадараўна, якую называюць Сафіяй Полацкай альбо Сафіяй Менскай, бо яе бацька Валадар быў і менскім, і полацкім князем па чарзе. Сафія Валадараўна стала жонкою аднаго з найславуцейшых у ту эпоху караля Даніі Вальдэмара I. Давайте так, а у нас ёсць это аблічча адноўленае, глядзіце, так? Гэта аблічча Сафіі Полацкай, адноўленае па яе парэштках, якія захоўваюцца па чэрапу, які захоўваецца ў нацыянальным музеі Даніі. І Сафія Валадараўна была з тых каралеў, якія не проста займалі гэта становішча там, але яна удзельнічала у палітычных справах дацкага каралевства. Яе адлюстроўвалі разам з Вальдэмарам на манетах. Часам пад дакументамі стаіць таксама
вот яе подпіс, недавно знойдзеныя гэтыя дакументы побач з подпісам Вальдэмара. Ну і яе дзеці, двое яе сыноў былі пасля смерці бацькі, вот, Кнут і Вальдэмар, другі, каралямі Швецыі, а дачка Інгебора была каралевай Францыі, вышла замуж за французского короля. И София у горадзе Калунбор датскім пабудавала кафедральны собор на ўзор полацкай Софіі, такі самы план там, но, на жаль, сам не захаваўся. Ён, гэтыя муры захаваліся толькі падмуркі. І вот пакуль наш цыкл лекцый чытаўся, цікавыя звесткі з'явіліся у англамоўным друку про Софию Володаровну. Вот давайте поглядим наступную нашу иллюстрацию, там, где у нас, вот, глядите. Это такая реликвия датская. Ну, у нас, вы ведаете, есть крыш Ефросіні Полацкай, так? А это вот такая вот реликвия, она меньшая значно по памерах, чем крыш Ефросіні, але вельмі шануюць у Дании. І на там у сотнях тысячах, відаць, асобнікаў копіі разыходзяцца, як значкі, як упрыгожанні. Вось. І доўгі час гэты крыж называлі крыжам Дагмары. Дагмара гэта была невестка Софіі Володаровны Полацкай, але цяпер дацкія, тыя самыя дацкія, не якія-небудзь, не беларускія, а дацкія вучоныя прыйшлі да высновы, што гэты крыж належаў якраз Софии Володаровне, и что ён мог быть зроблены тым самым майстрам Лазарам Боксам, які стварыў крыж Ефросіні Полацкай. Про гэта сведчыць і тая самая тэхніка перагародкавай эмалі, унікальная тэхніка, і абліччы паставы нават святых. Вот тут вот вы там бліжэй знаходзіцеся да гэтых ілюстрацый, вы бачыце, што нават вот рукі трымаюць гэтыя святыя на гэтых эмалевых абразках, вельмі падобна на крыжы Ефросіні, на крыжы вот Софіі. Ну і цяпер вот лічыцца, што гэты крыж, і ён, напэўна, можа быць, і будзе называцца ўжо не Дагмары, а крыж Софіі, дацкая гэтая реліквія. І выказана думка таксама вот дацкімі гісторыкамі, што гэты крыж быў часткай пасагу. Софіі, калі яна выходзіла замуж. Ну, тым больш, што захаваліся звесткі пра абмен дэлегацыямі, вось, про тое, што прывозілі Софіі там падарункі з Полацка, і, можа быць, калі это быў не пасаг, то, можа быць, это быў падарунак. І што яшчэ вот на развітанне з Софіяй хацелася б сказаць, што зноў жа вот дацкія калегі беларускіх гісторыкаў высветлілі такую цікавую рэч, што 500 гадоў пасля шлюбу Вальдэмара з Софіяй Полацкай дацкія монархі не бралі шлюб з датчанкамі, толькі з іншаземкамі. Таму што Софія засведчыла як бы сваю мудрасць і умацоўвала дынастыю разам з Вальдэмарам, і Вальдэмар як бы сваім нашчадкам запавечыў браць шлюбы з іншаземкамі. Маўляў, калі будзеце з датчанкамі жаніцца, то іх род гэты з боку Даніі будзе таксама у перспектыве прэтэндаваць на трон дацкі. Гэта будзе суперніцтва, будзе аслабляць дынастыю, аслабляць вот дзейных монархаў. Вот, будзе такая апазіцыя як бы. Ну і вот нашчадкі 500 гадоў трымалі гэта слово. Потым уже вот праз 500 гадоў адышлі ад гэтай традыцыі. Вось. Ну вот такія вот новыя звесткі адкрыліся, пакуль мы чыталі нашы лекцыі. Ну а старэйшай сучасніцай Софіі Володаровны была Ефросіня Полацкая. Мы зараз убачым
Да, вот крыш, это наша национальная реликвия, а вот той крыш, які раней крыжам Дагмара, называўся нацыянальная реліквія Даніі, лічыцца. Ну, вот, наш крыж больш такі, ён большы па памерах і большая колькасць там гэтых выяў святых, але вот мы цяпер будзем памятаць, што, напэўна, зрабіў адзін і той самы майстар іх, і цяпер мы бачым саму Ефрахіню вот на фрэскі. Некаторыя аўтары лічаць, што вот гэта можа быць якраз портрет, верагодны портрет Ефрахіні. Это фрэска, сучасніца Ефрахіні, фрэска заснаванага ёю Спаса Ефрахініўскага манастыра. Бачыце, праз вось гэтыя вот стагоддзі, як дапытліва вот так углядаюцца ў нас вот гэтыя вочы. Я калі да гэтага гранёнага слупа там злева ад уваходу падыходзіў, заўсёды як бы вот гэты позірк працінаў. Ён як бы прымушае думаць вот асабіста мяне там пра, ну, скажам, калі не баяцца гэтых слоў, пра чалавечае прызначэнне на зямлі, пра сэнс жыцця. Ефрахіня была нашай першай асветніцай, першай пісьменніцай, бо ёсць звесткі, што яна пісала малітвы, літаратурныя, іншыя літаратурныя творы, займалася перакладчыцкай дзейнасцю, а не толькі перапісвала кнігі, што таксама было подвігам. Такой справай, перапісваннем тады толькі мужчыны займаліся. Вот, яна заснавала 2 манастыры ў Полацку, школы адчыняла, в якіх вучыліся хлопчыкі і дзяўчынкі. Ну і былі такія часы, калі Ефрахіня рабілася такім своеасаблівым сцягам змагання палачан за незалежнасць, як бы удзельнічала і ў палітычным, можна сказаць, жыцці. Напрыклад, калі в 1129 годзе ўсе прадстаўнікі дынастыі Рагвалодавічаў былі высланыя з Полацка, таму што Кіеву ўдалося на некалькі гадоў захапіць Полацк, то на Ефрахіню рука не паднялася, і яна зрабіла ўсё, каб ужо праз 3 гады на полацкі трон вярнуўся родны брат Васілька. Вось, гэтым яна таксама засталася ў гісторыі. Ну і, як мы ведаем, яна была першай жанчынай на ўсходнеславянскіх землях, якая была кананізавана, далучана да святых, цяпер шануецца як небесная заступніца вось Беларусі. Няхай трымае нас усіх у сваёй ласцы. Ну і пасля перыяда старажытна-беларускіх княстваў надышла эпоха Вялікага княства літоўскага. І зараз мы пагаворым пра некаторых гераінь з той эпохі. Але найперш я хочу сказаць, што ў Вялікім княстве нашы жанчыны мелі шырокія правы, непараўнаныя, скажам, з правамі жанчын у Масковіі, якія падпарадкаваліся правілам дамастрою, па сутнасці знаходзіліся амаль што на такім летнерабскім становішчы ў дачыненнях з мужам. Вось, яны не мелі там, ну і, напэўна, 10-й долі тых правоў, якія мелі літвінкі. І гэтыя правы былі замацаваныя ў самым славутым, ну, яны былі адлюстраваныя раней в гэтых зборах законаў, але потым яны былі замацаваныя ў статуце Вялікага княства літоўскага 1588 года, які прызнаюць не толькі нашы, і не столькі нашы гісторыкі на той час самым перадавым зводам законаў у Европе. Напрыклад, студэнты юрыдычнага факультэта Сарбоны цяпер таксама вывучаюць нават на спецкурсе. Вот, это наш статут. У палове з 14 раздзелаў статута якраз агаворваліся правы жанчын. Ну, я вот тут вам крыху працытую, як называліся артыкулы.
датычныя вот гэтай тэмы. Ну вот, напрыклад, вельмі дэталёва все было распісана аб такой удаве, якая, выходзячы замуж дзеўкай, а пасля смерці мужа свайго з дарослымі дзецьмі застаецца, так? Вот. Потым, напрыклад, аб правах кабеты, якой выпала быць бездзетнай удавой. А яшчэ адзін артыкул. Калі б якая удава замуж пайшла. Ну і гэтак далей, і гэтак далей. І жанчыны нашы мелі права звяртацца з скаргамі там, заявамі рознага кшталту, самыя высокія інстанцыі. В гісторыі захавалася імя жыхаркі Полацку Ульяны Падбярэзкай. Яна вот пасля смерці мужа пабралася шлюбам з ягоным братам, нарадзіла 3 сыноў. І раптам царква заявляе, што царкоўнае права не дазваляла выходзіць за роднага мужавага брата, таму это все дзеці незаконна народжаныя. І ў сваім адстойванні правоў дзяцей вось палачанка Ульяна Падбярэзкая дайшла ўжо, зняверыўшыся ва ўсіх гэтых мясцовых інстанцыях, да Канстанцінопольскага патрыарха. І той прыслаў ёй грамату, што это законна народжаныя дзеці, яны все правы маюць. Вот это такі вот мой приятель Василь Воронов, полацкі гісторык, адкрыў такія дакументы. Да. Яшчэ пра статут. Значыць, забаранялася гвалтоўна браць дзяўчыну замуж. Вось. Калі шляхціц жаніўся з мяшчанкай ці з селянкай нават, дзеці атрымлівалі шляхецтва, так? Вельмі цяжкім злачынствам лічылася згвалтаванне. Смяротная кара прадугледжвалася за яго, і ад смерці гвалтаўніка магла выратаваць толькі згода пацярпелай выйсці замуж. Ну, яшчэ статут, каб выключыць хітрыкі, патрабаваў вот у артыкуле аб згвалтаванні дзяўчыны і жанчыны, каб у часе гвалту яна крычала, каб чулі гэта, каб гэта было доказам, каб прыйшлі сведкі на суд. Вот такі вот цікавы момант. Ну і што яшчэ? Статуты, напрыклад, статут не патрабаваў ад жанчыны, калі яна выходзіла замуж, каб яна была вот, такой безгрэшнай, цнатлівай, не патрабаваў. Не патрабаваў, не забараняў інтымных зносінаў у святочныя дні падчас пастоў. Гэта таксама было прапісана. Вось. Ну і вот гэтыя вот правы, яны дазвалялі жанчынам і засноўваць школы, друкарні, манастыры, скрыпторыі, дзе кнігі перапісваліся, пазней ужо мануфактуры, гэтыя вот правобразы прамысловых прадпрыемстваў будучых. І жанчыны ў тыя часы кіравалі нават і войскамі. І вот адзін даследчык 100 гадоў таму, даследчык такі вот левіцкі, які даследаваў праблемы шлюбу і сям'і ў Вялікім княстве літоўскім, пісаў, напрыклад, пра кабет, адна з якіх камандавала цэлай арміяй прыватнай, 6000 пехотнікаў і кавалерыстаў. Ну, правда, яна здзейсняла наезды на ўладанне суседзяў, но это было ў тых традыцыях, да, таго часу. Ну і цяпер вот паглядзім на абліччы некалькіх нашых гераінь. Гэта Сафія Слуцкая. Ну, як апошнія знаходкі гісторыкаў сведчаць, яна была каталічкай, ну, некалькі разоў она мяняла веру, урэшце яна была каталічкай. Вось, але у традыцыях, талерантных традыцыях таго часу яна бараніла правы праваслаўных у сваіх уладаннях. А ўладанні гэта былі вось велізарныя у яе, і яна сярод іншага
атрымала ад караля вялікага князя Зігмонта Аўгуста грамату, якая забараняла яе падданых прымушаць мяняць веравызнанне. Это таксама такі даволі унікальны прыклад. Вось яна цяпер шануецца як святая праваслаўная. Вот яе мошчы знаходзяцца ў Святадухавым саборы у Менску. Туды яны былі перавезеныя у час нямецкай акупацыі ў гады Другой сусветнай вайны. Вот это галоўнае месца шанавання, гэта Святадухаў сабор у Менску. Хайна таксама нас трымае у сваёй ласцы. Яшчэ адна гераіня, гэта Анастасія Слуцкая, гэта дачка слуцкага князя Семёна Лелькавіча. Вось яна праславілася тым, што ў адсутнасць мужа некалькі разоў, а потым пасля яго смерці некалькі разоў узначальвала дружыны, якія паспяхова баранілі родны горад ад татарскіх наездаў. І памятаеце, быў зняты фільм, дзе Анастасія Слуцкая, дзе Светлана Зеленковская, прыма Купалаўскага тэатра, выканала яе ролю Анастасіі Слуцкай. Цяпер мы застаемся яшчэ ў той эпохе вялікага княства. Каго мы зараз пабачым? У нас тут, гэта Барбара Радзівіл. Перш чым пра Барбару некалькі слоў сказаць, я яшчэ згадаю Соф'ю Гальшанскую. Гэта беларуская княгіня з княжскага роду Гальшанскіх, славутага роду, знакамітага. На жаль, такой выявы аўтэнтычнай няма. І Соф'я Гальшанская стала чацвёртай жонкай Егайлы, спачатку вялікага князя літоўскага, потым караля польскага. Першыя тры жонкі яму не нараджалі спадкаемцаў, хлопчыкаў. І Соф'я Гальшанская нарадзіла двух хлопчыкаў і стала заснавальніцай дынастыі Егілонаў альбо Егайлавічаў, як таксама яе называюць, якая кіравала у Польшчы вялікім княстве літоўскім да 1572 года. І прадстаўнікі гэтай дынастыі былі там каралямі Угоршчыны і Чэхіі. А это Барбара Радзівіл. Яна таксама, правда, зусім ненадоўга стала вялікай княгіняй і каралевай у выніку сваёй трагічнай гісторыі, гісторыі кахання з Зігмонтам Аўгустам. І яна была дачкой вялікага гетмана літоўскага Юрыя Радзівіла. І пасля смерці мужа, які быў нашмат старэйшы, разгарэлася это каханне у яе з Зігмонтам, і ён насуперак волі сваёй маці венчаўся з Барбарай. Яна каранавалася, потым яна неўзабаве праз некалькі месяцаў пакінула гэты свет, і нарадзілася версія, што так рана яе жыццё абарвалася у сувязі з, давайте наступны паглядзім партрэт, у сувязі з тым, што яе свекруха, вялікая княгіня і каралева Бона Сфорца, дапамагла ёй памерці з дапамогаю там прыдворных лекараў. Дагэтуль гэта застаецца толькі версіі, але некалькі слоў пра Бону Сфорцу. Італьянка са славутага роду, якая практычна кіравала краінай нейкі час, калі была жонкою Зігмонта старога, вялікага князя і караля, якая велізарную маёмасць мела тут. Але, напэўна, трэба пачаць, гаворачы пра яе, з таго, што это былі часы рэнесансу, і Бона Сфорца прыехала са сваёй радзімы з сотнямі прыдворных. Сярод іх былі мастакі, музыкі, кухары,
вось там кулінары і пасля бонус-спорце, скажем, відэльцамі пачалі нашы арыстакраты карыстацца, потым і шляхта, да гэтага толькі ножамі там і лыжкамі карысталіся. Вот, і гэта вот ідэя рэнесанс, дзякуючы этому шлюбу сюды да нас трапілі. Ну і бонус-спорта правяла ў Вялікім княстве літоўскім вельмі паспяховую земельную рэформу. Да, яна, дарэчы, адна з гераінь ладдзі роспачы Владимира Караткевіча, вот там спакушае ці то на Гервасія Валіваху, галоўная героя, ці то Гервасій Валіваха, яе, калі яна аглядае свае гэтыя славутыя ўладанні, у тым ліку і Рагачоў, родны горад гэта Гервасія. Вот, і той горад, дзе Караткевіч напісаў ладдзю роспачы там у дзядзькавай хаце. Ну і ўрэшце бонус-спорце з'ехала в Італію, вывезла велізарнае багацце з сабой, і гэта, конечно, не робіць гонару. Вось. Ну, але пазычыла, видите сабе, 420 тысяч залатых пазычыла іспанскаму каралю Філіпу II. І тут ужо адназначна трэба сказаць, што каб не вяртаць ёй доўг, ён наняў вот гэта лекара, вось, ейнага лекара, яго і прозвішча засталося, вот, па пагодзе, здаецца, так. Вот, ну і ён ёй як бы парашочка падсыпаў, і так скончылася яе жыццё, але яна пакінула таксама вось след у нашай гісторыі. Ну а цяпер глядзім на это мы просто пару партрэтаў, каб вы ўбачылі вот жанчын, шляхцянак, арыстакратак таго часу, вот іх строі. Грызельда Сапега са славутага магнацкага роду, а гэта партрэт невядомы, жаночы партрэт. Гэта вот таксама ты 16-17 стагоддзя, тыя часы. Ну, а цяпер Францішка Урсуля Радзівіл. Францішка Урсуля Радзівіл, першая жанчына, драматургіня ў Вялікім княстве літоўскім і ва ўсёй Рэчы Паспалітай. Яна з даўняга роду славута князёў вішневецкіх, але выйшла замуж за Міхала Казіміра Радзівіла Рыбаньку, прыехала ў Нясвіж і зрабіла Нясвіж тэатральнай сталіцай Вялікага княства. Ну, ёсць звесткі, што яна захаплялася тэатрам, яе бацька вазіў яе ў Варшаву, там яшчэ падлеткам і юнай, вот, і яна падзялілася вот гэтым захапленнем з мужам, той кажа, ну, слухай, так у нас тут ёсць такая ёсць Маргонская акадэмія, вот табе будзе тэатр, можам, значыць, філіал зрабіць у Нясвіжы, завёз яе ў Смаргонь, в эту акадэмію, там дзе тых мядзведзяў вучылі, да, танчыць там, якія потым хадзілі па ўсёй Европе, вот, яна там, ну, яна іх, конечно, шкадавала, калі назірала, як іх вучаць в этих клетках, дзе дно падагрывалася, і яны станавіліся ўжо на заднія лапы, танчылі там, і розныя штукі паказвалі. Карацей, яна сказала, што мне такого тэатру не трэба, і яна у 1546 годзе вось наладзіла першы тэатральны паказ па сваёй п'есе ў Нясвіжы, а потым у Нясвіжы дзейнічала, дзякуючы яе намаганням, вот 3 тэатральныя сцэны ў замку, потым такая адкрытая была на адным з замкавых бастыёнаў Нясвіжы і ў гарадскім палацы Радзівілаў. Вот, написала яна 15 камедый, трагедый, 2 либрета для опер, написала вельмі шмат вершаў. Ну, па-першае, ужо ў 21 стагоддзі выйшаў у бібліятэцы беларускага кнігазбора збор яе твораў, перакладзе на беларускую мову, а ў 2012 Купалаўскі тэатр паставіў па яе творах спектакль «Выкрадання Европы» альбо тэатр Францішкі Урсулі Радзівіл, і гэта яе сын Радзівіл пані каханку наш Мюнхгаузен,
вось гэты вядомы сваімі гісторыямі такімі неверагоднымі, рознымі там прыгодамі, выбрыкамі. Там яшчэ ён у дзяцінстве хацеў на мядзведзях катацца, калі бацька звазіў яго таксама в эту Смаргонскую акадэмію. Ну і ён не хацеў вучыцца спачатку, не хацеў эту азбуку вучыць. Ну і вот захаваліся звесткі, што менавіта Франціска Урсуля разам з гувернёрам, з настаўнікам прыдумала такую рэч. Ён любіў страляць уже. Так вот, мішэні рабілі ў выглядзе літар. І, значыць, вешаюць, ён страляе, а гувернёр крычыць, гэта А літара, потым там Б, і так вот яго навучылі, як бы. Вось, так што яна была і, можна сказаць, і педагогам яшчэ. Ну, у нас тут не будзе выявы, але яе, яшчэ затрымаемся, яе, значыць, свякроў, Ганна Кацярына Радзівіл, таксама засталася ў гісторыі як прадпрымальніца. Яна вот этой вот гуты заснавала. Гуты, ну, это шкляныя фабрыкі. І таксама вот цікавы момант застаўся. Яна таксама была мецэнаткай, гэта Ганна Кацярына. Аднойчы нейкі сялянскі хлопчык пад замак падлез і размаляваў сцены, пакінуў графіці там. Яго злавілі. Ну, прывялі да Ганны Кацярыны, ну, кажа, як будзем караць? Ну, бізуноў яму дадзім там. Вот. А Ганна Кацярына, это засталося таксама ў дакументах, яна засмяялася, сказала: ты добра малюеш. Ну, каб сцены ў маім замку заставаліся чыстыя, я цябе пашлю вучыцца за мяжу. Што яна і зрабіла. Вот, пакінуўшы таксама такую пра сябе памяць. Ну і цяпер я згадаю яшчэ адну сучасніцу Франціскі Урсулі. Яе, на жаль, выявы не засталося. Сучасныя не хацелася б тут паказваць такія стылізацыі. Вось. Саламея Русецкая, новаградчанка, у замужжы Пельштынова, якая стала славутай авантурніцай еўрапейскага такого, можна сказаць, маштабу, лекаркай і аўтаркай мемуараў. Ну, вы, напэўна, памятаеце, хто быў на той лекцыі, што яе аддалі у 14 гадоў замуж за мужа, які быў лекарам. Яна засвоіла яго рамяство, працавала потым лекаркай у Стамбуле, у Вене, у Петербурзе, была прыдворнай лекаркай турэцкага султана. Вот. І там, паводле мусульманскіх звычаяў, мужчына, нават лекар, не меў права наведваць гарэм, а прававерныя мусульманкі не мелі права лечыць мужчын. Ну, ёй гэта не пагражала, таму і налекавала. Яна была лекаркай гарэма і лекаркай султана, там і двара султанская, і яна паспела таксама папрацаваць і пры двары Радзівілаў у Нясвіжы, лекавала і Франціску Урсулю, і, магчыма, натхніўшыся прыкладам Франціска, яна напісала мемуары свае, вельмі цікавыя, яны выйшлі, яны так напісаныя на тагачаснай польскай мове з безліччу беларусізмаў, амаль што на тархянцы, і выйшлі яны 90-е гады, в канцы 90-х выйшлі ў перакладзе на беларускую мову. Мне выпала быць рэдактарам той кнігі. Яна выйшла пад назвай «Авантуры майго жыцця» і трапіла ў лік бестселераў. Вельмі хутка быў распрададзены гэты наклад. Ну і цяпер глядзім на знаёмае шмат каму з нас аблічча Эміліі Плятар, якую называюць часам нашай Жаннай Дарк. Вот Жанна Дарк была яе улюбёнай гераіняй. Яе шануюць і палякі, і не кожны ведае, што яна была беларускай фалькларысткай і паэткай, пісала па-беларуску вершы. На жаль, яны не захаваліся, і сучаснікі
пра гэта пакінулі сведчанні. Вот нарадзілася ў Вільні, а потым выхоўвалася там недалёка ад Двінска, ў маёнтку Ліксна. Ну, Двінск это вот цяперашні Даўгаўпілс, а тады ж это былі ўжо часы расійскай імперыі, ўжо это адбыліся падзелы Рэчы Паспалітай, і нашы землі трапілі в эту імперыю паўфеадальную, якую заслужана называлі турмой народа і жандарам Европы. Это была, вот эта мясцовасць належала да Віцебскай губерніі. Яна атрымала выдатную адукацыю, выдатна ведала літаратуру, гісторыю, у тым ліку не толькі айчынную, еўрапейскую, а гаварыла вольна, пісала на 5 мовах, але частку яе адукацыі, вот волею лёсу, ну, шчаслівая лёсу, напэўна, стала такая вайсковая справа, дзякуючы стрыечным братам. Вот, яна выдатнай наездніцай была, фехтавальніцай выдатна страляла. Вось. Ну, дарэчы, сватаўся да яе генерал расійскі з Двінска. Вот, яна яму выкаціла гарбуза паводле народнага звычаю. Ну, а калі пачалося паўстанне 1831 года, яна перапранулася ў вайсковае мужчынскае адзенне і ўзначаліла, ёй был 25-й год тады ішоў, і ўзначаліла аддзел паўстанскі з больш чым з 500 змагароў. Там было 280 пехотнікаў, 60 коннікаў, некалькі сотняў узброеных косамі селян-касінераў. Гэта ўсё за яе кошт адбывалася, і ў яе ваявалі дзесяткі тых, хто яшчэ ўдзельнічаў у паўстанні Касцюшкі. Ну і мы звычайна, згадваючы Эмілію Плятар, больш не ведаем ніякіх імёнаў, да? А я вот хочу просто, каб гэта імёны прагучалі, таму што тады гераічна разам з ёй ваявалі і ад'ютантка Марыя Прусынская, зусім юная, таксама яшчэ маладая жанчына. Вот, Марія Рашанович, настаўніца, шляхцянка. Вот недавно яшчэ одно імя падначаленай паплечніцы Эміліі Плятар высветлілася. Гэта сваячка Габрыэля Агінская. І была у іх яшчэ выведніца, ёй 10 гадоў всяго, вот Валерыя Разазінская, адважная выведніца таксама вот у гэтым гурце жаночым, вот гэтых ваярак, паўстанак. Ну і захаваліся імёны іншых жанчын, дзяўчат, якія са зброяй в руках тады змагаліся з расійскімі карнікамі. Вось, Вільгельміна Каспярович, Антаніна Томашевская, Кунігунда Агінская, Ганна Жылінская. Вот, я просто это імёны заўсёды называю, калі пра гэта кажу, раптам гэта ваши сваячкі. Вот, раптам такія у маіх слухачак таксама прозвішчы ці слухачоў. Десяткі жанчын удзельнічалі ў самай вялікай бітве паўстання 1831 года на Панарскіх гарах пад Вільняй. Вось, ну, бітва была прайграная, таму што паўстанцам супрацьстаяла 25-тысячнае расійскае войска, там узброенае выдатна, загартаванае ў захопніцкіх паходах. Там таксама удзельнічала і падначаленая Эмілія Плятар, удзельнічалі ў той бітве, і у той бітве адзначаныя былі паўстанцкім камандаваннем за гераізм 11 жанчын-літвінак. У канцы таго самага 1831 года сканала Эмілія Плятар, і яе скон сімвалізаваў як бы заканчэнне і паўстання, скон усяго паўстання. Пра яе пісалі тады дзясяткі паэтаў у самых розных еўрапейскіх краінах, ад Брытаніі да Італіі. А Адам Міцкевіч адгукнуўся на смерць Эміліі Плятар вершам «Смерць палкоўніка», дзе павысіў яе ў званні. У яе было паўстанцкае званне капітана. Ну і жанчыны нашы гераічна удзельнічалі і ў паўстанні 1863 года. Тады, напэўна, існаваў непісаны загад
прынамсі на нашых землях, дзе паўстаннем кіраваў Кастусь Каліноўскі, жанчыны са зброяй у руках не змагаліся, але яны былі сувязнымі паўстанцкімі, нарыхтоўвалі харчы, зброю, медыкаменты для паўстанцаў, былі сёстрамі міласэрнасці ў паўстанцкіх шпіталях, стваралі камітэты салідарнасці. Вось. Тут увогуле можна шмат, на жаль, знайсці аналогій з сучаснасцю, з падзеямі ўжо 2020-х гадоў. І вольныя хоры тады стваралі нашы жанчыны. Гэтыя хоры вандравалі па Беларусі і наладжвалі цэлыя канцэрты патрыятычных песняў і гімнаў у храмах пасля набажэнстваў. За гэта іх таксама пераследавалі. Вось. І вот гэтыя камітэты салідарнасці, якія бралі апеку над сем'ямі паўстанцаў, палітвязнямі, гаворачы сучаснай мовай, і калі толькі было магчыма, дапамагалі самім вязням, тады турэмныя ўмовы былі такія, што часам гэтым жанчынам удавалася трапіць нават да гэтых вязняў, турмы гэтыя царскія, мяняць ім бялізну, там прадукты перадаваць. І мы бачым тут злева, это сям'я Ямантаў, вельмі да этой сям'і быў блізкі Кастусь Каліноўскі, у кватэры Ямантаў, па сутнасці, быў штаб паўстання. Злева гэта Марыя Ямант, яго нарачоная, якая потым атрымала разам са сваёй сям'ёй, гэта сестра Алена справа, таксама нарачоная паўстанца. Яны былі высланыя на 10 гадоў за ўдзел у паўстанні ў далёкія губерні расейскія. Цяпер мы бачым яшчэ адну сестёр Ямант, гэта Людвіка. Людвіка таксама актыўна працавала ў гэтых камітэтах салідарнасці, таксама была высланая, яна, дарэчы, пахаваная славутых могілках Росы у Вільні, там добра захавалася магіла, будзеце там, знайдзіце. Таксама была высланая у Рязанскую губерню, яна, дарэчы, і судзілі яе і за патрыятычныя спевы, як і многіх нашых жанчын. І тады, калі мы пра аналогіі загаварылі, таксама жанчын каралі за уборы непажаданых колераў, белыя і чырвоныя, за фіранкі гэтых колераў, за стрыжкі нават, жалобныя стрыжкі, за тое, што дзеткі жанчын нашых у тыя часы гулялі лялькамі, апранутымі у жалобныя такія чорныя сукеначкі, ужо за гэта каралі іхніх мацярок. Можа быць, працытую радкі Каліноўскага, напісаныя ўжо за кратаў незадоўга да смерці, звернутыя да Марыі, можам зноў вярнуцца, глянуць на аблічча. Вядомыя радкі, але няхай яны прагучаць. Марыська чарнаброва, голубка моя, дзе спадзелася шчасце, ясна доля твоя. Все прайшло, як бы не бывала, адна страшэнна горыч у грудях застала. Мы сидзелі, дарэчы, побач там амаль праз вуліцу у зняволенні, абменьваліся листами, тому что тетка Мария Ямант подкупила ахову. І дзякуючы той цётцы до нас дайшлі і вядомыя лісты з падшыбеніцы Каліноўскага, якія в арыгінале, дарэчы, называюцца, это не надта вядома, называюцца яны «Да люду беларускага». Я падкрэсліваю, «Да люду беларускага», таму што Каліноўскі зрабіў свой выбар, тады стаў нашым першым палітыкам нацыянальным. Глянем наступную ілюстрацыю нашу. Бачыце, тут у цэнтры адзіная жанчына. Гэта Каміла Марцінкевіч. Гэта здымак такога патрыятычнага
кола менскага будучых паўстанцаў. Вось, да яго належала Каміла Марцінкевіч, вельмі дачка наша класіка Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, вельмі здольная акторка, піяністка, якая канцэртавала вось з 8 гадоў у Менску, Вільні, Кіеве, Варшаве выступала, але была і іншая Каміла. У яе доме збіралася Менская паўстанская вот эта организация, вот, якая займалася падрыхтоўкаю збройнага выступу. У 1861 Камілу арыштавалі за спевание рэволюцыйных песень и за навучанне, и она развучивала этой песни там у своем доме, так само с іншымі, і яе кинули у психлекарню пасля турмы. Вот. Ну, таксама тут аналогии можно с сучаснасцю, тут и про психлекарні наши палітвязанкі некаторыя прайшлі. Ну, а в 1863 годзе, калі яна спрабавала набыць зброю да паўстанцаў, яе арыштавалі, і потым 25 гадоў высылкі атрымала Каміла Марцінкевіч, вот, под паліцэйскі нагляд у паўночны Соликамск. Толькі праз 20 гадоў яна здолела вярнуцца. Вот, і магіла недавно знойдзеная ў Вільні на бернардынскіх могілках у канцы вуліцы Полацкай. Вось, будете там, вот, можете знайсці эту могилу. Ну, по Музуйна, коли будете ходить по могилках. Так, это героиня моей книги «Имены свободы», так само. Вот, у Замузуйна Осипович. Осипович, это прозвище высечено. Ну и яшчэ это, глядите, какая прыгожая жанчына, и называли першай прыгажуняй Літвы, гэта Аполлонія Сираковская, жонка недолга, а потом удава Зыгмунта Сираковскага, поплечника Каліновскага. І не толькі падтрымлівала мужа, і калі ён быў зняволены, на яго касулю акрываўленую, у якой ён быў паранены, перадала паўстанцам, вот, якія ўначы наведвалі яе, там эту касулю потым на палосачкі такія разрезали, разослали по паўстанскіх аддзелах. Вот, это полосочки, як паўстанцы потым писали ў ўспамінах, натхнялі іх не горш за сцягі. Вось, і яна пакінула вельмі цікавыя мемуары. Я спадзяюся, што яны з'явяцца ўрэшце кніжкай, і ў гэтых мемуарах яна даводзіць, што паўстанне на нашых землях не было польскім. Называлі польскія гісторыкі многія сепаратыстамі каліноўцаў, ну але цяпер і частка польскіх гісторыкаў ужо прыйшла да высновы, што на нашых землях у паўстанцамі былі беларусы, літвіны, і кіравалі імі таксама вось мясцовыя шляхцічы, звычайна, вось, якія і мову ведалі беларускую, і як бы, ну, лічылі сябе ў большасці літвінамі, але мы ведаем, што Каліновскі і яго бліжэйшае атачэнне зрабілі вот выбар на карысць Беларусі, і менавіта так яны марылі, што будзе называцца наша дзяржава, што ішла гаворка пра рэспубліканскую вольную будучыню былых народаў Речі Паспалітай, і не выпадкова самый вядомы паўстанскі пароль, мы памятаем, каго любіш, люблю Беларусь, то взаемна. Гаворачы пра удзельніц паўстання, нельга не згадаць будучую пісьменніцу славутую Лізу Ажэшку, якая хавала параненага генерала Ромуальда Траўгута, якога потым удалося пераправіць ёй у Польшчу, і ён узначаліў узброеныя сілы усяго паўстання. А цяпер вот, да, ведаеце,
Дядькі, да, нема ў беларускай гісторыі культуры. Вот цётка ёсць, да, цётка яе сапраўднае імя Алаіза Пашкевіч, выдатная прадстаўніца беларускага нацыянальнага адраджэння, паэтка, але і палітычная дзеячка, адна з заснавальніц першай палітычнай партыі беларускай, Грамада, вось, і заснавальніца падпольнай друкарні віленскай. Мы памятаем, як яна вымушана была пасля свайго актыўнага ўдзелу ў рэвалюцыйных падзеях 1905-1907 года эміграваць. Вот, вучылася ў Львоўскім універсітэце, потым у Ягелонскім, у Кракаве. Вось, потым вярнулася на Беларусь, зноў вымушана была выехаць. Памятаеце, як яна вырашыла са Стакгольма, вандравала па Швецыі, са Стакгольма сабралася схадзіць у вандроўку такую в Гетеборг, там і медведзі дарогу пераходзілі ёй, 200 кіламетраў яна все-таки прайшла, вось, і потым хацела прайсці таксама частку Нарвегіі, але пачалася Першая сусветная вайна. Вот, ну і цётка аўтарка была проць сваіх вершаў, апавяданняў, кніжкі «Першае чытанне» для дзетак беларусаў. Вось, ну і выдала, працягваючы традыцыю Францішка Богушевіча, што падкрэслівалася назвай, выдала кніжку, вось, скрипка беларуская. Ну, не дажыла яна да часоў Беларускай Народнай Рэспублікі, памерла на радзіме ў родных мясцінах ад тыфу, калі ратавала, бо ў яе была медычная адукацыя, ратавала сваіх вот, землякоў. І яшчэ у нас з тых часоў Палута Будунова. Ну, таксама дзеячка Грамады, беларускай сацыялістычнай грамады, якая была, грамада гэта, ну, галоўнай сілай, што рыхтавала першы всебеларускі з'езд, на якім прогучаў заклік «Няхай жыве незалежная Беларуская Народная Рэспубліка». Вось, і яна ўваходзіла там у кіруючы орган сваёй партыі, але я толькі згадаю зараз тое, што яна была міністарка апекі, ну, это сацыяльнай абароны, сучаснай мовы кажучы, у першым урадзе Беларускай Народнай Рэспублікі, у народным сакратарыяце. Вот часам друкуюць здымак, вядомы, гэта ўрада, і там не поўны здымак. Там, на жаль, няма некалькіх міністраў, і галоўнае, што Палуты Будуновай няма. Мне заўсёды шкада, калі я гляджу на гэты здымак. Но яна была адзінай міністаркай, але ва ўсіх нашых суседзяў, ні в Украіне, ні в Літве, в Латвіі, Эстоніі, по-моему, ні ў Польшчы, у першым урадзе жанчын не было з портфелем вот, міністаркі. У нас была Палута Будунова. Ну, нескладана здагадацца, як склаўся яе лёс. Потым, калі яна з эміграцыі вярнулася, вот, з пражскай эміграцыі вярнулася ў БССР. Вот, і нават дзіўна, што яе толькі ў 1937 годзе арыштавалі. Вот, ну і потым ёй вынеслі прысуд, 10 гадоў лагеру, але хутка вельмі перагледзелі, асудзілі на расстрэл. І гэты прысуд быў у траўні вынесены 38-га, а расстраляна яна была толькі у лістападзе. Вот паўгода яе трымалі у такім асобым корпусе гэтай палітычнай турмы ў Менску. У гэтым корпусе трымалі тых асуджаных на смерць, якіх юрыдычна як бы не існавала. І да іх выкарыстоўвалі самыя нечалавечыя метады катавання. Вот ёсць звесткі, што Браніслаў Тарашкевіч там, ну, вымушана там агаварыў дзесяткі сваіх, значыць, аднадумцаў, паплечнікаў. Не можам мы яго за это, відаць, судзіць, але Палута Будунова нікога не выдала. Вот такія вот звесткі.
пра яе светлая памяць. Давайте паглядзім наступны партрэт. Марія Магдалена Радзівіл, з роду Завішаў, беларуская мецэнатка, прадстаўніца тых арыстакратаў, якія падтрымалі ідэю беларускай незалежнасці. Памятаеце, лёс такі цікавы. Першы шлюб з графам Красінскім, граф на 28 гадоў старэйшы. Другі шлюб пасля смерці брата з Радзівілам, ад якога і прозвішча. Яна старэйшая на 20 гадоў за мужа, але муж загінуў першую сусветную, але, відаць, яны былі аднадумцамі, бо гэта ідэя незалежнасці яны і в асяроддзі Радзівілаў таксама трапілі. І шануем Марыю Магдалену як мецэнатку беларускай справы. Менавіта на яе сродкі выйшла кніжка, адзіная прыжыццёвая кніга Максіма Богдановича «Вінок». Яна фундавала нашу Ніву, фундавала выдавецкую суполку «Загляне сонца і ў наша ваконца», беларускую школу адчыніла ў сваім маёнтку Кухцічы. Менскі дом яе быў домам, дзе збіраліся беларускія дзеячы. І потым яна жыла в эміграцыі, доўга пражыла ў Швейцарыі, але яе воля была быць пахаванай у Беларусі. І ў 2017 годзе гэта яе мара перадсмяротная, пакінутая ў запавеце, здзейснілася. Яе цяпер прах перапахаваны у касцёле Святога Роха на Залатой Горцы у Менску. Яшчэ адна дзеячка таго часу, Зоська Верас, таксама удзельніца, як і Будунова, першага з'езду всебеларускага, уваходзіла у Раду Беларускай Народнай Рэспублікі. Цяпер все новыя звесткі пра яе адкрываюцца, таму што мы раней яе ведалі як такую культурніцкую дзеячку, а цяпер все больш і больш пра яе з'яўляецца дакументаў. Яна была сакратаркай беларускай вялікай рады, якая перад з'ездам першым беларускім аб'яднала все беларускія арганізацыі. І не выключана, што яна была і ўдзельніцай таго гістарычнага паседжання Рады БНР у ноч 24 на 25 сакавіка, якое завяршылася абвяшчэннем незалежнасці БНР. Пражыла амаль 100 гадоў, як і шмат хто з беларусак, якраз столькі і павінны беларускі жыць, чаго я вам усім жадаю. Гэта Юліана Вітан-Дубейкаўская, яна ад нараджэння мэнкі, нарачоная Івана Луцкевіча, аднаго з ідэолагаў беларускага нацыянальнага адраджэння. І велізарную ролю Юліана, яна з нямецкай сям'і, нямецкая мова была роднай першай, яна вялікую ролю адыграла ў часы першай сусветнай вайны, калі заходняя Беларусь была акупаваная, па сутнасці межа так пасярэдзіне Беларусі прыйшла. І немцы тады паводзілі сябе цывілізавана, прызналі беларусаў самастойным народам, і тады былі адчыненыя ўпершыню 200 беларускіх школ пад нямецкай акупацыяй. Дакументы немцы выпісвалі па-нямецку і па-беларуску. І в гэтых перамовах з нямецкімі акупацыйнымі ўладамі Юліана, нарачоная, паўтараю, Івана Луцкевіча, была просто незаменнай. Потым яна выйшла пасля такой заўчаснай смерці ад сухотаў Луцкевіча, яна выйшла замуж за архітэктара вядомага, таксама беларускага дзеяча, публіцыста, Вітан-Дубейкаўская, напісала і пра нарачонага, і пра свайго мужа вельмі цікавыя кнігі, якія выйшлі па-беларуску. Цяпер паглядзім пра жанчын з той нашай лекцыі, дзе мы гаварылі пра трагічныя лёсы ў гады сталінізму. Гэта
Ванда Левіцкая, дачка пісьменніка Ядвігіна Ша, якога лічаць ідэолагам гэтай партыі «Зелёны дуб», якая потым вела збройную, у тым ліку, барацьбу за незалежнасць Беларусі. І яна таксама была літаратаркай, і у яе быў закаханы Максим Богданович. І ёсць звесткі, што калі ён ехаў з Ярославля у 1916 годзе ў Менск, то ён ехаў якраз да Ванды Левіцкай, якая потым стала, ўжо калі не было на свеце Максима Богдановича, жыццё якога згасла ў 17 годзе, мы ведаем. Яна стала жонкай беларуска і палітыка, і навукоўца, і пісьменніка, аднаго з стваральнікаў БНР, Язэпа Лёсіка, які быў потым арыштаваны ў 30-м годзе па справе Саюза вызвалення Беларусі. І яна, як толькі стала магчыма, паехала да яго ў высылку, і ўсе яго дадзяліла да паўторнага ўжо такого фатальнага арышту у 1938 годзе. Пасля чаго муж быў расстраляны. Ванда Левіцкая ўжо не вярнулася са сваімі дзецьмі, не вярнулася ў Беларусь. На што, безумоўна, паўплывалі ўсе это забароны. Проста, відаць, калі пра дзяцей казаць, то у іх такі бар'ер, як яны самі прызнаваліся, быў вяртацца на тую зямлю, дзе так абыходзіліся з патрыётамі беларускімі, прыватнасці з бацькам. І яшчэ адна гераіня тых часоў, Леаніла Чарнявская, жонка нашага класіка Максима Гарэцкага, таксама літаратарка, перакладчыца, пераклала Ціля Улліншпігеля, Шарля де Кастэра на беларускую мову, Ред'ярда Кіплінга перакладала, Сеттона Томпсона творы. І зноў жа 30-й год, справа Саюза вызвалення Беларусі, арышт Гарэцкага, 5 гадоў высылкі. Яна паехала таксама туды, як толькі стала магчыма, у Вятку, потым там у іншыя мясціны, дзе ён вымушаны быў знаходзіцца. І потым муж быў расстраляны, сын Лёня загінуў на фронце, і таксама не вярнулася ў Беларусь, але захоўвала вернасць ідэалам юнацтва. І дзякуючы ёй і яе дачцэ Галіне захаваліся многія рукапісы з архіву Гарэцкага, такія скарбы, якія цяпер у бібліятэцы Нацыянальнай акадэміі навук захоўваюцца. Яшчэ адна наша гераіня Наталья Вішнеўская. Памятаеце, я гаварыў пра імкнення Натальи Вішнеўскай, таленавітай паэткі, все-таки і да сямейнага шчасця. У яе 3 разы яна выходзіла замуж. Першым яе мужам быў Алесь Дудар, аўтар таго славутага верша «Пасеклі край нас напалам, каб панскай вытаргаваць ласкі». Там, памятаеце, верш сканчваецца там ім мурав'ёўскім галь, што глядзець нашчадкам мурав'ёўскім гэтым. І другое замужжа за Алеся Звонака яна выйшла, беларуска паэта, якога таксама, Алесь Дудар быў расстраляны у тую ноч паэтаў. Звонак быў адпраўлены на даўжэзны тэрмін у лагеры. Яна выйшла 3-й раз замуж за Янка, по-моему, Бобрык, беларускі крытык, таксама літаратар. Той памёр у блакаду у ленінградскую. І яна ўжо таксама не вярнулася на Беларусь, і яна пісала потым Сергею Грахоўскаму, за якія грахі мы трапілі ў гэты страшны млын.
маючы на ўвазе гэтыя сталінскія зорны крывавыя. І як жа стала магчыма на ўвесь голас сказаць пра гэта? Ну, стала магчыма сказаць пра гэта, але не адбылося суду над тымі катамі, над камунізмам, сталінізмам, і таму гэта ўсё паўтараецца, і зусім не ў выглядзе фарсу, а ў выглядзе страшнай трагедыі. Яшчэ адна наша гераіня тых часоў, Марыя Кіпель, гэта злева это Мус'яўхім Кіпель, беларускі дзеяч тых часоў БНР, а іх сын Вітаўт Кіпель доўгія гады, он вучоны быў, бібліяфіл, доўгія гады он узначальваў да сваёй нядаўняй смерці Беларускі інстытут навукі і мастацтва ў Нью-Йорку. Я тут згадаю толькі адзін факт жыцця Марыі Кіпель, калі муж таксама быў арыштаваны ўжо другі раз, таксама першы раз па справе Саюза вызвалення Беларусі, потым другі раз. Яны жылі в Арле, яна выкладала ў школе. Дырэктар я паклікаў і кажа: Мария Васильевна, мы вам будем выдавать новый паспорт. Здесь есть графа «Национальность». Мы хотим вас записать, вы белоруска, но мы хотим вам записать русской, потому что русский и белорус – это одно и то же. И Мария Кіпель сказала: если это одно и то же, записывайте меня белорусской. За что мела додатковые неприемности. Ну, потом и на эміграції таксама займалася беларускай справай. Вось. Ну і давайте мы глянем гэты здымак такі вот незвычайны. Гэта Алесь Пальчевскі, беларускі паэт, а там на лавачцы сядзіць Тамара Цулукідзе, зорка грузінскага нацыянальнага тэатра імя Шата Руставелі, якая трапіла таксама в эти сталінскія зорны, прайшла гулаг, потым прайшла другі арышт, як і Алесь Пальчевскі. Вот у час этого другога арышту, потым высылкі, яны сустрэліся, вот узнікла каханне, і потым яна, хоць ёй прапаноўвалі ролі, яна нават вярнулася на сцэну, але зрабіла выбар на карысць Беларусі, вывучыла беларускую мову, пісала па-беларуску, перакладала з грузінскай. Вот такая вот таксама моя гераіня. Я яшчэ памятаю яе такі густы, такі голас, пракураны трохі, яе такое аблічча ўжо ў такія сталыя гады, яшчэ вельмі такое шляхетнае, прыгожае. Вот. Я яшчэ малады літаратар, ну, быў на першым, другім з'ездзе, калі я ўдзельнічаў, она таксама ўдзельнічала ў з'ездах вот, Саюза беларускіх пісьменнікаў. І яшчэ адна наша гераіня тых часоў, калі мы гаворым пра трагічныя лёсы вот нашых жанчын, гэта Алена Кіш, наша мастачка, імя якой цяпер у сусветнай энцыклапедыі вот этой інсітна альбо наіўнага мастацтва стаіць побач з імем Ніка Перасмані, з імем яшчэ аднаго славутага мастака, які в этом жанры працаваў, Анрі Руссо. Вандроўная мастачка, вот, якая вандравала па Случчыне вот, і ў 30-е, потым у пасляваенныя гады, і яе лічылі дзівачкай, вар'яткай. Конечно, калі б мы жылі ў нармальнай дзяржаве, у яе б была слава, у яе б была майстэрня, вот, а так яна зарабляла за свае вот этыя цудоўныя працы, маляваныя дываны, мех бульбы, мех капусты, мех буракоў. Гэта вот яе дзева на водах славутая, а вот наступны яе дыван таксама вот гэта з такім райскім матывам. Но вот калі дзева на водах, то тут яна як бы, можа быць, прадбачыла свой лёс, таму што яна кінулася ў ваду, патанула. Вот. Так скончила свое жыццё у 48-м годзе, і толькі потым наши вот мастакі Владимир Басалыга, Олесь Марочкин собрали по крыхотках гэтую спадчыну, і былі такія выставы, якія прагрымелі. Ну і потым
Потым прыйшла слава ўжо пасмяротная, з'явіліся альбомы, з'явіліся вот артыкулы пра яе у энцыклапедыях. І яшчэ адна жанчына з тых часоў, Майя Кляшторная, вось, дачка паэта Тодара Кляшторнага, чыё жыццё таксама абарвалася ў ноч паэтаў, калі больш за сотню прадстаўнікоў беларускай эліты былі расстраляныя тамікатамі з чырвонымі зорачкамі. Вось, ну і яе, яна была зусім малая, яшчэ немаўлёнкам тады, і маме далі, Яніне, удаве ўжо Кляшторнага, далі 8 гадоў, 10 гадоў вось гэтых лагераў для жонак здраднікаў радзімы, Алжир так званы, Акмолінскі лагер жон изменников Родины, такая вульстышная аббревиатура расейская. Але маленькая Майя эти лагерные годы запомнила як шчаслівая, таму што до 5 гадоў яна з мамай была, а ў 5 гадоў тады адбіралі дзяцей, адпраўлялі ў дзіцячыя дамы. Вельмі часта ім мянялі імёны, прозвішчы, яны маглі не ведаць нічога пра сваіх бацькоў. Тое самае было і з Майяй. Вось, в этом тесные бараки, там спали на ложечках по двое вальтом, там, вот, и детей выховывали, там, прищепляли им любовь до товарища Сталина, вот, але ёй вельмі пашчасціла. Аднойчы пришла незнаёмая жанчына у дзіцячий дом, и яна знайшла Маю и сказала, что я ведаю твоих бацькоў. Вот, твой бацька вядомы паэт беларускі. Вот, и про маму рассказала ёй, и твоя родима Беларусь, она сказала, запомни, ты белоруска, и ты, коли вырастешь, едь у Беларусь. Вот, и тут вот меня просто тут як бы голос стенае, коли вот я чуть-чуть перетинае, коли я у вспоминах вот Майи Тодоровны читаю вот про то, что эта жанчына принесла ей гостиниц, скляночку семак и 2 маленькие яблочки. И это дитя ей было 8 годов. И она николи не бачила яблочек. Она не ведала, что это такое в этом дитячем доме сталинском, и что с этими яблочками треба робить. И Майя Тодоровна вернулась в Беларусь, стала вядомой архитекторкой и займалась вот вертаннем добрага імя свайго бацькі, выданнем ягоных кніг, вот, и узначалила потом мартыралоў Беларусі, вот это таварыства памяти ахвяр сталінізму, и займалася ўшанаваннем памяти этих ахвяр у Курапатах. И зусім недавно яна трапіла ў рэанімацыю, вельмі цяжкі быў стан яе, мы тут пра яе гаварылі і як бы жадалі ёй вот яшчэ доўгіх гадоў жыцця, здароўя, можа быць і гэта дапамагло. Вот і я выпісалася, яна і дай Бог ёй. Ну, Лариса Гениус, я напэўна шмат і не буду гаварыць пра яе. Ёй была прысвечана асобная лекцыя. Вось, гэта здымак з яе пражскага перыяду жыцця, дзе пасля заканчэння Карлавага універсітэта працаваў яе муж Янка. Вот, ён родом ён з Крынак, вот, адсюль з Беласточчыны. Это были счастливые годы, але потом с 1937 года, вот 2 года этих счастливых, потом немецкая оккупация Чехословакии в 1939. Вот, первая книга у 42-м ад родных ніў, допыты ў гестапа, чаму няма ні слова пра великого фюрера в этой кнізе. Вось, ну тады сувязі мужа дапамаглі, он быў дерматолагам-венеролагам, яго была багатая кліентура сярод вышэйшага нямецкага афіцэрства. Лариса Антоновна говорила, что муж казаў, что ну немцы старая нацыя, таму шмат ім патэнтаў. Вот у мяне была такая кліентура, гэта ўрэшце дапамагло ёй. Ну а потым, вы памятаеце, пасля этого камуністычнага пераварота у
Чехословакии, ее выдали советам, яе дапытваў сам міністр дзяржбяспекі тады Цанава, белорусский, гэтай Берия, можно сказать, и кричал: я сам тебя буду бить, сам буду тебя пытать, блядь, белорусская, признавайся, где архивы Белорусской Народной Республики, потому что ёй вот тады у гады Другой сусветнай войны, паміраючы, президент Рады БНР Василь Захарка передал гэты архивы, ну и тое, дзе яны знаходзяцца, Ларыса Гениус вот забрала с собой у магілу гэтую таямніцу. Яна засталася вот як паэтка выдатная. Ну вот я просто зараз ува мне пачынаюць гучаць гэтыя радкі. Воля не тое, што руки развязуць, зменюць на большую клетку малую. Воля не тое, што вольны ты сказуць. Воля, то воля, што сэрцам адчую. Альбо вот этой вядомый, напэўна, шмат каму з вас верш, шмат разоў друкуецца, і цяпер вот ён таксама з'яўляўся на розных сайтах у сувязі з Вялікаднем. Христос воскрос, и свет прочнулся листем на голлечку берез, ударил звон на Беларуси: Христос воскрос, Христос воскрос, Христос воскрос, с крови и болю, каб светоч правды не погас, воскрос он для кровицких гоней, воскрос он, братця, и для нас. И будем верить мы у кайданах, узняўшы сердце угару, что як Христос укрыжаваны воскресне наша Беларусь. Потом прысуд 25 гадоў лагераў. Вот. Яна падтрымлівала зняволеных беларусаў, перадавала свае вершы ў мужчынскую зону, там у гэтых кавалках вугаля з тайнікамі. Вось. І потым, ну, я вам рассказывал про шматлікія поездки да яе, про тое, як Міхась Чарняўскі, гісторык, археолог наш вядомы, вывез яе рукапіс мемуараў. Это галоўная кніга, якая потым выйшла под назвою «Споведь». Вот. Памятаецца улюбёны цытрынавы лікёр Ларысы Антоновны, это шчодрыя застоліцы, то, як яна як бы не гублялася ні перад кім, ні перад Максімам Танкам, які прыехаў, а яна захоўвала, яна гаварыла: я застаюся грамадзянкай Беларускай Народнай Рэспублікі. А Танк аднойчы прыехаў і ўгаворвалі вступаць в саюз пісьменнікаў, прымаць грамадзянства, там ёй менскую кватэру абяцалі, ну і, напэўна, прапаганда выкарыстала это ў сваіх мэтах. Вот Максим Танк аднойчы рукой напісаў усё, цяпер, кажа, толькі падпішы, што я хочу там прыняць савецкае грамадзянства, но яна, кажа, взяла там, это порвала, да. А калі Ян Кабрыль сядзеў за столом, ну, он высокого роста быў, ён падняўся коленями, зачепил стол, там все перекулилось, кажа, пробачьте, что я такие великие. Она, кажа, ты, Яночка, не великий, а высокий просто, да, народному письменнику. Вот такие вот у яе бывали жарты. Давайте еще глянем это здымок. Вот Лариса Антоновна, это ее внук Михась, так, а это ее сын Юрка, беластоцкі паэт, які, на жаль, маці перажыў всяго на 2 там з нечым гады, вось, але таксама вот пакінуў па сабе кніжкі. Ну а гэта Міхась тут жыве пад Беластокам, ён вядомы тут лекар, ветэрынар. Вот, ну, захоўвае памяць пра бабулю, быў удзельнікам фільма пра Ларысу Гениус, які Радыё Свабода зняла. Ну і тут некалькі слоў пра Саюз беларускіх патрыётаў. Гэта арганізацыя нелегальная беларускай моладзі, глыбоцкай і паставскай, вучнёўскай моладзі. Вот.
якія ставілі мэты змагацца за незалежнасць Беларусі, дзяржаўнасць беларускай мовы, за беларускую сімволіку. Вось, эта арганізацыя дзейнічала ў 45-47 годах. Там вельмі шмат было, ну не жанчын, там былі дзяўчаты і часам проста амаль падлеткі. Вот Алеся Фурс намалявала пагоню, пад якой прыносілі прысягу сябры Саюза беларускіх патрыётаў, а 25 сакавіка 46 года. За гэта яна атрымала потым 25 гадоў сталінскіх лагераў. Ну, я яшчэ на допытах следчий прафесійны гіпнатызёр вырваў яе прызнанне, што яна была ангельскай, амерыканскай шпіёнкай там, і што яна там малявала вуліцы, явкі ў Берасці, дзе ніколі не бывала. Ну, на шчасце, яна перажыла гэтыя колы пекла свайго, выхавала дзяцей потым, патрыётамі таксама, і взяла шлюб таксама з сябрам Саюза беларускіх патрыётаў Антосем Фурсам. Пражыла доўгае жыццё, больш за 90 гадоў, а зараз мы ўбачым яе сяброўку па Саюзе беларускіх патрыётаў Ангеліну Бароўку. Мянушка была Таполя, падпольная мянушка, яна была скарбніцай Саюза беларускіх патрыётаў. І калі судзілі, то на суде сказалі, што ў яе знойдзена антысавецкая літаратура. Антысавецкай літаратурай была названа беларуская граматыка Браніслава Тарашкевіча. Бачыце, таксама якія тут аналогіі з сучаснасцю. Яшчэ адна жанчына з гэтага шэрага лагерніц. Ангеліна Бароўка Таполя, на жаль, пражыла недоўгае жыццё, в адрозненне ад некаторых сваіх сябровак, бо там, ведаеце, там альбо, як я заўважыў, альбо людзі настолькі загартоўваюцца, што потым жывуць вельмі доўга, альбо хутка згасаюць. А это Надзея Демідовіч, якраз прыклад, калі гэта лагерніца былая, пражыла доўгае жыццё, яна была удзельнікам такога вядомага кенгірскага паўстання вязняў у весну, улетку 54 года. Паўстанне было, у паўстанні удзельнічалі сотні беларусаў, і 700 паўстанцаў і паўстанак былі расстраляныя і раздушаныя танкамі, калі на эту тэрыторыю лагера ўвайшлі карныя войскі. Уцэлелых пашахтавалі, і на пераклічцы Надзея Демідовіч в адказ на сваё імя крыкнула: «Далоў берыеўскае беззаконне». Берыеў уже не было на свеце, але беззаконне гэта працягвалася. Ёй там перавялі в іншы лагер там. Яна дажыла да наших дзён. Гэта адна з недаўніх маіх гераінь. Яна у 2020 скончыла свой жыццёвы шлях, і нельга было ніякай такой дэмакратычнай акцыі, асабліва шэсця ў Курапаты уявіць без яе. Але яна была інвалідам першай групы, ішла на мыліцах. Выдала 2 кнігі мемуараў, 2 кнігі вершаў. Толькі на пахаванні Быкова да яе падышоў незнаёмы чалавек, пазнаў яе, кажа: «Вы мяне не ведаеце, но я вас ведаю. Я вам хочу расказаць пра лёс вашага каханага». Яна даведалася, як яе каханага хлопца, з якім навучылася разам таму у Слонімі, гэта Міхася, як ён трапіў за мяжу пасля Другой сусветнай. Яго завабілі падманам у Беларусі, асудзілі, кінулі ў сухотны барак, дзе вельмі хутка згасла яго жыццё. І па некалькі слоў, бо это недаўнія нашы гераіні, яшчэ, я думаю, у вас у памяці не выветрылася тое, што мы пра іх казалі. Гэта Наталья Арсеньева. Наталья Арсеньева, бачыце, прыгожая, юная. З роду Арсеньевых, сваячка
сваячка по бацьку, сваячка Михаила Лермонтова, вот, руская вот дзяўчынка, якая потым, калі бацькі вярнуліся ў Вільню з эвакуацыі з Расіі, трапіла ў беларускую віленскую гімназію. Ёй пашчасціла, што там выкладаў беларускую літаратуру Максім Гарэцкі, першы настаўнік, які падтрымаў яе талент і стала славутай нашай паэткай. Я уже не буду нагадваць вот пра яе творчасць, толькі, можа быць, скажу, што яна аўтарка верша «Малітва», які больш вядомы як верш «Магутны Божа». Гэта рэлігійны гімн, які, я вот думаю, што калі-небудзь, можа быць, стане і дзяржаўным гімнам Беларусі. Вот мне выпала сустрэцца з ёй у яе доме, там в Рочестары, на амерыканскім беразе Антарыо, атрымаць ад яе эпіграф на кнізе выбранага «Між берагамі». Гэта факт, які пацвярджае вот згаданы тут Вітаўт Кіпель, ужо бо ён побач сидзеў на той прэзентацыі кнігі «Між берагамі». Наталья Арсеньева подписала 200 асобнікаў этой кнігі у час традыцыйна такого 100-гадовага з'езду беларусаў Паўночнай Амерыкі і ні разу не паўтарылася ў пажаданнях, у сваіх аўтографах. Прыклад для нас, літаратараў. Ну і яшчэ некалькі нашых эмігрантак, славутая навукоўка, бібліёграф Зора Кіпель, вот, жонка Вітаўта Кіпеля. Як толькі стала магчыма, яны з мужам прыязджалі кожны год, часам па некалькі разоў у Беларусь, кожны раз прывозілі для нацыянальнай бібліятэкі валізы кніг. Памятаеце, я вам забаўную расказваю гісторыю, як ім зрабілі экскурсію па нацыянальнай бібліятэцы, і там нейкая там тётачка з кіраўніцтва этой бібліятэкі кажа: вот у нас тут пневматическая поста, благодаря Александру Григорьевичу, это так удобно, тут книгу замовил, и по пневматической посте она тут праз 15 хвилин уже тут. Зора тады сказала: да, кажа, это вельмі зручно. У нас, кажа, в Нью-Йоркской библиотеке, где мы працуем, такая поста с 1905 года, да, здзейнічае. Ну, яшчэ одна наша эмігрантка Вера Бартуль. Вось, яна зрабіла паспяховую кар'еру мадэлі, а потым мадэльера у Злучаных Штатах. На жаль, вот мне так і не прыслалі дагэтуль як бы іншых здымкаў там і як бы і гэтых убораў, якія яна распрацоўвала, якія яна прэзентавала там на паказах. Вот. Але я яшчэ раз нагадаю вам, што нашы эмігранты абралі яе ў свой час вот каралевай прыгажосці беларусаў Паўночнай Амерыкі. Больш нікога не абралі на гэтую ролю. Ну и, конечно, мы говорили и про іншых эмігрантак, и про мастачку Галину Русак. Тут у нас и набудзе, это аўтапартрет яе. Вот, Галина Русак, такая она працавала ў імпрэсіянісцкай манеры и наказала, что мое мастацтва канцэптуальнае, и в основе этой концепции ляжыць глыбокі сімвалізм беларускай культуры. Да, вот Александра Сакович, таксама, бачыце, прыгожая беларуска, таксама пражыла больш за 90 гадоў, як і Арсеньева. І у свой час яна поступила на гістарычны факультэт, тады яшчэ ў 20-е, БДУ, каб напісаць роман про Кастуся Каліновскага. Ну, роман, на жаль, гэты не атрымаўся, але яна напісала таксама шмат іншых твораў, і ёсць у маёй бібліятэцы важкі том яе выбранага. Вось, шкада, што мы ў розны час вучыліся на этом факультэце. Вот. Ну і говорили мы тады про Лёлю Михалюк, якая
Да, зараз я пра Лёлю скажу, якая 15 гадоў узначальвала згуртаванне беларусаў у Вялікай Брытаніі. Памятаеце, мы здымак побач з Маргарет Тэчэр бачылі, на з каралевай побач. Елізаветы як бы здымалася, была там на прыёмах. Вот. Ну, а гэта таксама вот такія прыгожыя жаночыя абліччы. Гэта Яніна Кахановская, это бабуля нашага спевака Данчыка Богдана Андрусішына і яго мама, дачка Яніны Кахановскай, вот, Юлія Андрусішына, так, вот. Вот дзякуючы ім мы вот і ў нашай вот культуры і маем такую вот унікальную асобу, як Данчык. Шкада, што ён даўно ўжо не выступае з канцэртамі. І, ну, яшчэ раз паглядзім на Веру Масловскую. Я ўжо нагадваў пра яе, калі згадваў змест мінулай нашай лекцыі. Паглядзім на паэтку Надзею Артымовіч. Яна пакінула гэты свет летась, вот, пахаваная ў Бельску, і працуюць плённа, і дай Бог, каб яны вельмі доўга працавалі яшчэ. Каліжанкі, вот, сёстры по таленту, можна сказаць, і па нараджэнні беларускія літаратаркі, вот, Ганна Кандрацюк, Міра Лукса цяпер тут. Ведаеце, я вот яшчэ тут давайте спынемся яшчэ вернемся да Артымовіч. Я так быў уражаны, я сёння перад этой лекцыяй нашай пагартаў яе кнігу, вот гэту «Краявід з невідочнай памылкай», і быў страшэнна ўражаны. В адным вершы яна піша: «Я забываю стомленасць твоих белых пальцев, я забываю жоўтую музыку Бітлз». Мяне в адным з вершаў таксама жоўтая музыка Бітлз. Это колер, вот мы адзіны колер выбралі з ёй гэтай музыкі. Ну і паглядзім хуценька яшчэ вот на гэтыя партрэты. Стэфанія Станюта, зорка купалаўскай сцэны, 200 роляў, гэта ўжо жанчыны нашы сучасніцы. Вот. Ну, я паўтараю, этих сучасніц незмерна больш, і многія з іх вартыя былі, каб мы пра іх гаварылі. Я выбраў толькі некалькі. Стэфанія Станюта, Ніна Мацяш, паэтка, перакладчыца, і вот нам тут Мікола Папека згадаў дадатак да таго, што я гаварыў, як яна у інвалідным вазку, ўсё жыццё амаль пражыўшы, узначаліла берасцейскую пісьменніцкую арганізацыю, вот, кіравала ёй некалькі гадоў, і яшчэ за 2 дні, па-мойму, да свайго сыходу, вот, у вечнасць яшчэ выступала перад чытачамі. Вось, хто там у нас яшчэ? Это Вера Церлюкевіч, актывістка рабочего руху, працавала кранаўшчыцай на трактарным заводзе, у цеху са скоднай вытворчасцю, ўсё жыццё. Потым без яе таксама нельга было ніводнай дэмакратычнай акцыі. Уявіць, як і без Надзеі Демідовіч. Ну, Надзея была на мыліцах, яна не магла рабіць тое, што Вера Церлюкевіч, а Вера Церлюкевіч заўсёды была ў першых шэрагах, яна білася з гэтымі галаварэзамі, якія разганялі дэманстрацыі. Яна заўсёды каго-небудзь адбівала, ратавала з іх рук, там выцягвала нават з гэтых варанкоў. Вось, ну і хавалі Веру пад чырвона-белым сцягам. Вельмі такое шматлюднае было, шматлюднае пахаванне. Ну і Галіна Семдзянова, ўжо згаданая мною сёння таксама. Вот. Ну, яна застаецца ў гісторыі не толькі таму, што сагнала гэтага першага сакратара з трыбуны і ўнесла сцяг, яна распрацоўвала многія законы вот, для незалежнай Беларусі, і ў тым ліку законы па рэфармаванні нашай арміі, таму што яна дачка генерала і жонка афіцера, вот, руская, дарэчы, якая вот прыйшла ў Верховны Савет, як яна потым прызнавалася, ну, не проста з вялікай насцярогай, а з непрыняццем ідэй Беларускага народнага фронта, але вельмі хутка таксама стала ў шэрагі апазіцыі БНФ,
І пра яе гаварылі як пра магчымага міністра абароны ў незалежнай Беларусі, таму што яна не толькі пісала вот это нейкія заканадаўчыя акты, яна яшчэ дапамагла, кіруючы адмысловай камісіяй Верховнага Савета, дапамагла 4000 беларускіх вайскоўцаў вярнуцца на радзіму пасля распаду Савецкага Саюзу, у тым ліку нават з гарачых кропак, дзе яны ўдзельнічалі ў баявых дзеяннях. Значыць, проста, можа быць, і шмат жыццяў уратавала. Ну і вот Светлана Алексеевич, ну мы дамовіліся не гаварыць пра сучасніц шмат, просто я зноў жа паўтараю, што вельмі шмат яшчэ жанчын, пра якіх можна было гаварыць. Мы ведаем іх імёны, жанчыны гераіні 2020 года, там, наступных падзей, вот недавніх гадоў. Светлана Алексеевич, наша нобелевская лаўрэатка, вось, і, ну, спадзяемся, што яна напіша і новыя кнігі. Вот тут мы бачым яна здымку яшчэ з адным нашым нобелевскім лаўрэатам, вот, Алесем Беляцкім, якога мы чакаем на волі. Вот учора, по-моему, яго прынялі ў ганаровыя сябры нарвежскага пэн-клуба, ну, это і в іншых пэн-клубах ён таксама вядомы, і таксама у ганаровых сябрах. Зноў жа паўтараю, вот гэты спіс нашых выдатных жанчын-сучасніц вельмі вялікі. І я думаю, што яны і адыграюць яшчэ выдатную ролю у нашай гісторыі. Я мару пра той час, калі прэзідэнтам Беларусі будзе, вот, дзейным прэзідэнтам будзе таксама жанчына. У нас такі марафон скончаны. Вам таксама шчырая падзяка. Дзякуй. Дзякуй вялікі сябры. Нелёгкая задача была, ну, неяк я